Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа падтрымаць, для тых, хто верыць у беларускую салідарнасць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні наших герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Некалі я расказвала вам гісторыю беларускага музычнага гурта True Stories, які пацярпеў ад рэпрэсій і быў вымушаны з'ехаць у Варшаву. Адзін з яго удзельнікаў, Васіль Грудовік Атам, быў спачатку бубначом, а пасля паехаў ва Ўкраіну змагацца за нашых братоў і за нашу будучыню, дзе загінуў. Ягоныя сябры, ягоныя калегі з гурта загадалі жаданне. Яны марылі, каб з'явіўся кліп на песню пра Васіля, якую яны напісалі. Ім вельмі хацелася, каб як найбольш беларусаў даведаліся пра гэтага класнага хлопца. У нас есть такое ожидание, у нас есть песня, якую мы написали про Василя. Мы собралися усім нашим коллективом, позвали сябра з дзяцінства Васінага, які яго ведаў, які з ім быў у Пінску. І написали песню про Васіны такі подвиги. Я звярнулася з гэтаю прапановаю да адной з найлепшых мастачак свету, мастачак пяском Александры Канафальскай. І яна не адмовіла і вырашыла падтрымаць гэтую ідэю. У гэтай ідэі тут склалася адразу тры такіх важных пункта. У першую чаргу гэта ушанаванне памяці, гэта ажыццяўленне мары гурта, у якім граў Васіль. Людзі, якія гэтую песню стварылі, напісалі, гэта была іх мара, каб была не проста ў якасці песні, але і з'явіўся кліп на гэтую песню. І плюс для мяне гэта таксама пэўны выклік творчы, бо гэта не вельмі простая для рэалізацыі песня нейкай мастацкай. Канешне, тое, што я яшчэ і атрымаю за гэта нейкую дапамогу матэрыяльную, гэта таксама нават 4 пункты мы тут адразу адной справай вырашаем. Калі я песню паслухала, калі я прачытала тэкст, асабліва вось пачула музыку, для мяне такое ўзнікла ў галаве пытанне, як гэта вырашыць, бо, напрыклад, пяском, як я звычайна раблю, мне падалося, што гэта будзе не вельмі тое, бо пясок гэта больш пра нешта такое лірычнае, плаўнае, а тут такая песня, яна як сказаць, такая утрыраваная, рок-н-рольная, такая вельмі бадзёрая, вельмі такая. І ў галаве ў мяне адразу паўсталі малюнкі, што гэты кліп можа быць у выглядзе коміксаў. І песня ж яна пра героя, і ён там не проста нейкі там лірычны герой, не ведаю, прынц ці штосьці, а сапраўдныя героі з плашчом БЧБ. То есть гэта такі супермен, я не ведаю, толькі беларускі. Таму тэмат коміксаў, мне падаецца, тут вельмі падыходзіць.
Праца вядзецца над кліпам. Я спадзяюся, што ўжо скора я яго скончу, і таму мяне вельмі цешыць, што гледачы могуць яго убачыць і больш шырокі распаўсюд атрымае гэты кліп. Я лічу, што вельмі важна памятаць, ведаць пра нашых сапраўдных герояў, якія загінулі, якія цяпер змагаюцца і за Украіну, і за Беларусь у тым ліку на вайне. Прывітанне, гэта Юля і Паша з гурта «Беларусь True Story». Хацім падзякаваць перадачы «Беларус беларусу» за тое, што знайшлі мастачку, якая взялася намаляваць кліп на песню «Вася». Таксама хацім падзякаваць мастачцы за цудоўную працу, да якой яна падышла з душою і са сваім бачаннем. Гісторыя з трагічным і сумным канцом, таму пад гэтую працу можна яшчэ раз успомніць Васіля, яшчэ раз пра яго пасумаваць. Дзякуй вялікі вам за гэтую працу. Праца на самой справе цудоўная і вельмі важна, каб яна пабачыла свет. І па сутнасці на нашым канале у праграме «Беларус беларусу» сёння вы зможаце пабачыць кліп гурта True Stories, створаны мастачкай Александрай Канафальскай, пра Васіля Грудовіка Атама, нашага жаўнера. Кліп створаны дзякуючы падтрымцы вас, нашых гледачоў. Дзякуй вам вялікі. Прэм'ера. Прийшов же час згалить усы, штакет от лавки оторвал, ментов побил, шпиталь дослал, горбы кандал, щиты газ, я ушел со злом, бай! Вася, Вася, бел червона, белый шляп, Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах, Вася, Вася, самый лепший сябр мой, Вася, Вася, герой Беларуси! В Варшаве жил, на бубнах грал, музыку всіх вокол збирав, співав хейджон і хапара, догнал трамвай, гитара запал, пошел на фронт, как волка убить, загинул я, герой! Вася, Вася, бел червона, белый шляп, Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах, Вася, Вася, самый лепший сябр мой, Вася, Вася, герой України! Вася, Вася, бел червона, белый шляп, Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах, Вася, Вася, завжди тобою бой, Вася, Вася, герой! Бел червона, белый шляп, Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах, Вася, Вася, самый лепший сябр мой, Вася, герой! Вельмі крута, што мы зрабілі гэты кліп і ушанавалі памяць загінулага ваяра нашага, пра якіх, безумоўна, трэба казаць, ведаць.
Але не трэба забывацца, што і шмат з іх і цяпер ваююць ва ўкраіне. Такімі ж сапраўднымі супергероямі цяпер з'яўляюцца і нашы палізняволеныя, і людзі, якія апекваюцца імі і дапамагаюць, і лідары розных арганізацый, якія таксама працягваюць сваю барацьбу за вольную Беларусь. Напрыклад, для мяне таксама ёсць вялікім гонарам тое, што да мяне звярнуліся з дысідэнт бая і папрасілі стаць апякункай каго-небудзь з палізняволеных. І я выбрала такога палізняволенага Дмітрия Кубарева. Вось у мяне ёсць тут такі значок ад дысідэнта. Пакуль усе не будуць вольныя, гэта так завецца гэтая праграма апекі над палізняволенымі, інфармацыйнай апекі. Я, калі рабіла гэты кліп, таксама ўзгадвала не толькі ваяроў, якія вось насамрэч са зброяй у руках ва ўкраіне зараз, але і тыя, хто і падчас пратэстаў у 2020 годзе сябе моцна праявілі і якія за гэта моцна пацярпелі і цяпер сядзяць. Мая задача ў якасці апекуна інфармацыйнага гэта ўзгадваць пра канкрэтна пра Дмітрия Кубарева у сваіх соцсетках, дзесьці проста ў нейкіх стасунках з людзьмі пра яго ўзгадваць. Я нашу значок гэты, і людзі пытаюцца, а што гэта за значок? І я з задавальненнем распавядаю увогуле пра гэтую праграму, пра палізняволеных, пра тое, што такое ўвогуле ёсць на Беларусі, колькі іх, і што гэта за людзі, і каму цікава, абавязкова распавядаю. То есть вось гэта нясу з сабой заўсёды, дзе б я не была. І канкрэтна, напрыклад, для Дзімы, я як мастак, ён мне блізкі тым, што ён таксама дызайнер, і, напрыклад, вось я атрымала праз яго сваякоў малюнкі яго з-за кратам, таксама імі падзялілася ў сваіх соцсетках. Ці, наадварот, вось, напрыклад, быў спектакль купалаўцаў, зроблены на падставе вершаў і урыўкаў з лістоў з палізняволеных у музеі вольнай Беларусі у тым годзе, напрыканцы таго года. І я рабіла для яго відэаафармленне, відэаряд, дзе падчас аднаго з расповедаў на тэкст Максіма Знака я таксама ўвесь гэты час, падчас гэтага расповеда малявала партрэт Дзімы, бо таксама гэты герой, аб якім ідзе размова ў гэтым мастацкім творы Максіма Знака, ён таксама мне вельмі быў падобны на Дзіму, і не выключана зусім, што гэта і было пра яго, бо там таксама ён такі вельмі самаадданы, вельмі вольны, унутраны чалавек, вось вельмі падобны на такіх сапраўдных герояў беларускіх. Напрыклад, вось яшчэ я хаджу па гарах, ваджу людзей, у меня ёсць такі праект «Ідзем у горы», мы разам ходзім па гарах, і цяпер я уступіла ў афіцыйны клуб тых, хто збірае 28 з высокіх вяршыняў Польшчы, і на кожнай гэтай вяршыні я, калі апынаюся, я раблю фотку з Дзіміным партрэтам і мару пра тое, каб і ён, калі выйдзе, таксама вось гэты шлях з 28 вяршыняў Польшчы, як мінімум, прайшоў самастойна, можа, са сваёй жонкай неверагоднай за руку, і каб перад яго вачыма былі вось гэтыя неверагодныя далягляды, а не шэрыя сцены шыза, дзе ён, я ведаю, таксама часты госць, на жаль. Вартай увагі яго апошняе слова ў судзе, што ён сказаў, што ён адчувае сябе больш вольным у гэтай клетцы, чым тыя людзі, якія вось знаходзяцца перад ім у гэтай зале, маючы на ўвазе там суддзяў, пракурораў, усіх гэтых людзей. Калі вы хочаце дапамагчы ажыццявіць мары іншых нашых герояў, далучайцеся, лістуйце да нас з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма. Сябры, дзякуй за тое, што глядзіце нас, лайкаеце, падабайкаеце, шэрыце і падтрымліваеце нашых герояў. Дзякуй за першую 1000 падпісчыкаў.